Да і на даручэнне профільнага міністра ўзмацніць кантроль за матацыклістамі. Трагічная гібель хлопчыка на Глыбоччыне і доўгачаканы старт чэмпіянату свету па футболе. Пра гэтыя ды іншыя падзеі чацвярга 11 чэрвеня апавядзём за найбліжэйшыя хвіліны. Цяпер сама матацыклетны сезон, а ў Міністэрстве ўнутраных справаў фактычна прызналі, што Дзяржаўтаінспекцыя не спраўляецца з перадухіленнем аварыяў з удзелам двухколавага транспартавага сродку. Міністр Іван Кубракоў, выступаючы на вучэбна-метадычным зборы з кіраўніцтвам ДАІ, заявіў, што вынікі працы падраздзялення не адпавядаюць патрабаванням, ды прапанаваў развязанне праблемы. Кантроль за мототранспартам з боку ДАІ практычна адсутнічае. Для выяўлення і спынення правапарушэнняў, якія здзяйсняюцца матацыклістамі-хуліганамі, неабходна стварыць мабільныя рэйдавыя групы і больш актыўна выкарыстоўваць магчымасці рэспубліканскай сістэмы маніторынгу грамадскай бяспекі, асабліва ў сталіцы. У ліхачоў не павінна быць адчування беспакаранасці. Паводле Кубракова, цаной гэткіх недапрацовак становяцца новыя загінулыя. Пэўныя лічбы ён не агучыў. Аднак з інфармацыі ДАІ вынікае, што толькі за апошні тыдзень у розных рэгіёнах Беларусі адбыўся цэлы шэраг аварыяў з удзелам матацыклістаў. Хаця і не заўсёды менавіта іх дзеянні прыводзілі да ДТЗ. Напрыклад, 9 чэрвеня ў горадні матацыкліст і ягоны пасажырка трапілі ў шпіталь пасля сутыкнення з легкавіком. У той жа дзень у Салігорску загінуў 36-гадовы кіроўца двухколавага транспарту. Летась паводле МУЗ такіх ахвяраў было 45. Трагедыя ў Глыбоцкім раёне. У штучным вадаёме на тэрыторыі прыватнага падворку ў вёсцы Лозічы патануў 13-гадовы хлопчык. Яшчэ адно 12-гадовае дзіця паспелі ўратаваць, паведамілі ў следчым камітэце. Паводле папярэдніх звестак, у дзень 10 чэрвеня дзеці бавілі час у двары і падчас гульні мяч упаў у копанку. Старэйшы хлопчык паспрабаваў дастаць яго нагой, але не ўтрымаўся і сарваўся ў ваду. Малодшы кінуўся на дапамогу, аднак сам апынуўся ў глыбокім вадаёме. Яму ўдалося зачапіцца за корань дрэва і паклікаць на дапамогу. Дарослыя выцягнулі яго з вады. Цела 13-гадовага хлопчыка з 1,5-метровай глыбіні дасталі ўжо супрацоўнікі МНС. Рэанімацыйныя захады выніку не далі. Цяпер па факце здарэння следчыя ладзяць правяранне. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» сталі вядомыя падрабязнасці гэтак званай справы ЕГУ. Праваабаронцы спасылаюцца на пастанову аб завядзенні крымінальнай справы, паводле якой да людзей прыйшлі за аплату навучання ў ЕГУ, пачынаючы з 2016 года. Маштабны пераслед супраць Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту разгарнулі ў Беларусі 2 чэрвеня. Сілавікі распачалі крымінальную справу за спрыянне і фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Праваабаронцы паведамляюць пра больш як 40 ператрусаў, якія прайшлі ў выпускнікоў, студэнтаў і іншых датычных да універсітэту людзей, а таксама іхных родных. Яшчэ раней, 14 красавіка, Верховны суд паводле пазову Генпракуратуры прызнаў ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй. Аўтавытворца BelG прыпыніў продаж папулярнага краусовера X50 у Расею. Паводле прэс-службы кампаніі канчатковай пастановы пра далейшы лёс гэтай мадэлі пакуль не прынялі. На прадпрыемстве аналізуюць сітуацыю на рынку. Такі крок выглядае даволі нечаканым, бо пакупніцкі попыт перажывае сапраўдны бум. Афіцыйнае тлумачэнне заводу – выхад на рынак абноўленай мадэлі X50+, на якую беларуска-кітайскі вытворца цяпер і робіць асноўны акцэнт. Аднак расійскія профільныя выданні адзначаюць, рашэнне супала з вострым дэфіцытам машынаў у салонах. У буйных дылерскіх цэнтрах катастрафічна не стае менавіта базавых версіяў краусовера, паведамляў праект «Аўтаньюз». Велізарныя партыі аўтамабіляў цалкам выкупляюць карпаратыўныя кліенты яшчэ да таго, як тэхніка паспявае даехаць да шоурумаў. У расійскім прадстаўніцтве маркі дапускаюць, што пэўныя камплектацыі цяпер будуць даступныя толькі пад замову. Дабрацца да патрэбнага гораду ў святочныя ліпеньскія дні будзе прасцей. Беларуская чыгунка прызначыла 26 дадатковых цягнікоў на гэты перыяд. Каб справіцца з наплывам пасажыраў, спецрэйсы будуць курсаваць з 2 да 6 ліпеня. Па самых папулярных унутраных кірунках запусцяць 18 саставаў. Яны звяжуць сталіцу з Берасцем, Гомлем і Магілёвам. Яшчэ 8 дадатковых цягнікоў паедуць з Менску, Гомля і Берасця ў расійскі Санкт-Петербург. У ліпені беларусаў чакаюць 3 выходныя дні, пачынаючы з пятніцы 3, калі адзначаецца прызначаны Лукашэнкам Дзень незалежнасці. Улады традыцыйна ўвядуць бязвізавы рэжым для гасцей і ўдзельнікаў славянскага базару ў Віцебску. Сёлета фестывальны бязвіз
Будзе дзеяць з 4 да 31 ліпеня. Дзяржаўны памежны камітэт нагадаў, што зялёны карыдор у любым наземным ці паветраным пункце пропуску адкрыюць для грамадзянаў з 71 дзяржавы, у тым ліку з далёкіх Аману, Інданезіі, Перу і Аўстраліі. У адрозненні ад звычайнага турыстычнага бязвізу, які рэжым увёў для суседзяў з еўразвязу і яшчэ 3 дзясяткаў краінаў, тут дзеюць строгія правілы. Каб мінуць мяжу, замежніку, акрамя пашпарта, спатрэбіцца арыгінальны або электронны квіток на канцэрты ў летнім амфітэатры альбо канцэртную залу «Віцебск». Адзін квіток дазволіць зрабіць толькі аднаразовы ўезд і толькі аднаму чалавеку. Прычым зрабіць гэта трэба не пазней за дату канцэрту. Фестываль адбудзецца з 14 да 20 ліпеня. Свята для мільярдаў заўзятараў спорту па ўсім свеце. Сёння ў ЗША, Канадзе і Мексіцы стартуе чэмпіянат свету па футболе. Гэты мундыяль станецца галоўнай спартовай падзеяй чатырохгоддзя і ўжо ўвайшоў у гісторыю як самы грандыёзны і маштабны. Упершыню за Кубак планеты будуць змагацца адразу 48 нацыянальных зборных. Наперадзе сапраўдны футбольны марафон са 104 гульняў, які працягнецца да 19 ліпеня. Сярод галоўных прэтэндэнтаў на золата дзейныя чэмпіёны планеты Аргентына, а таксама Францыя, Іспанія, Англія і Бразілія. Грандыёзнае шоу і першыя эмоцыі чакаюць гледачоў ужо сёння. У матчы адкрыцці гаспадары турніру зборная Мексікі сустрэнецца з камандаю Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Паводле беларускага часу стартавы свісток прагучыць о 22 гадзіне. Трансляцыі ўсіх матчаў пакажа тэлеканал Спорт ТВ. Асфальт, які існаваў толькі ў справаздачах чыноўнікаў. Жыхарам Кобрына давялося з дапамогай фотаздымкаў даказваць, што іхны завулак насамрэч не адрамантаваны. Да гэтага мясцовыя ўлады афіцыйна пераконвалі людзей, што дарожнае пакрыццё ў задавальняльным стане. Сапраўдны стан вуліцы пацвердзіла правяранне камітэту дзяржаўнага кантролю, куды звярнуліся абураныя гараджане. У выніку камунальнікаў прымусілі тэрмінова падсыпаць дарогу асфальтагранулятам, а службовых асобаў райвыканкаму і камунальнага прадпрыемства прыцягнулі да адказнасці. У адным з мікрараёнаў Менску, Вялікай Сляпянцы, мінакі заўважылі малпачку, якая гуляла сама па сабе. У каментарах пад відэа людзі выказалі здагадку, што экзатычная жывёліна апынулася на вуліцы праз нядбайнасць гаспадара. Хаця хтосьці адзначыў, што яна выходзіць на прагулку ўжо не першы раз. Таму хвалявацца не варта. Без каментара. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў YouTube. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.